Болото для беларусаў спрадвеку было не толькі неад'емнай часткай рэальнасці, але і крыніцай непаўторнай міфалогіі. Смокі, ваўкалакі, чэрці, ведзьмякі, рознага кшталту чараўнікі і чараўніцы, каты з крывавымі ўсмешкамі, вужакі ў каронах, прыгажуні на дне балоцістай ракі. А тут, чуеце, несецца дзікае паляванне караля Стаха. А наша беларуская мова ў сваёй лексіцы мае велізарную колькасць адценняў балота, дрыгва, алёс, амшара, аржа, асошкі, жырава, бубен, адыхля. Да середины 20-го стагоддзя больш за чвэрт тэрыторыі Беларусі займалі балоты. Любы беларускі шлях мог пахваліцца наяўнасцю вялікай колькасцю грэбляў, штучнага насціла з бярвенняў ці галля для праезду праз балота. А ў нашым відэа гаворка пойдзе пра самае вялікае сучаснае балота Беларусі пад Дубічы, яны ж альманскія балоты. Калісьці альманы былі часткай вядомага мора Герадота. Мора ад самай прадаўнасці, прапісанае да нашай землі. Упершыню пра яго згадвае старажытны грэцкі вучоны Герадот, які жыў амаль 2,5 тысячы гадоў таму, якога называюць бацькам гісторыі. Чацвёртая ягоная кніга «Мельпанена» з'яўляецца самай ранняй пісьмовай крыніцай пра тэрыторыю сучаснай Беларусі. Все было под водой. Все под водой было. Правда, неправда. Ну, все говорю. Агульная площа альманских болотов больш за 93 тысячи гектаров. Уявляюць сабой цельны лесабалотны комплекс. І некалі належылі слуцкай лініі радзівілаў, якія забаранялі тут усялякую гаспадарчую дзейнасць, толькі зрэдку дазвалялі праводзіць велікакнязькія паляванні. Пасля Другой сусветнай вайны тут быў арганізаваны найбуйнейшы ў Еўропе і другі па велічыне ў свеце мерлінскі ваенны авіяцыйны палігон. Асаблівай пашанай сярод мясцовых жыхароў карыстаецца возера Святое. На гэтае возера на раству нават прыходзіць бацюшка і свеціць яго. Вада лічыцца гаючай. Таксама да гэтых крыжоў, которыя стаяць у возеры, прыносяць аброкі для таго, каб зняць сябе хваробу. Балота з'яўляецца не толькі небяспечным, але яшчэ і корміць людзей. Па сёння можна добра зарабіць на журавінах і ягадах. А як жа, што з гэтага жыву? А шо ж я? А ты пенсіі мала даюць. Альманскія балоты хаваюць у сабе не адну таямніцу. Магчыма, кагосьці яны натхняць для напісання карціны альбо фэнтэзі. Ну а мы дзякуем вам за ўвагу. Падпісвайцеся на наш канал, цісніце падабайкі, пішыце каментары, шукайце нас у Інстаграм.